Шкода прыродзе больш, чым у 10 тысяч рублёў.ую суму прыйдзецца пакрыць ддвом жыхарам вёскі рэчыца чэракаўскага раёна. Мучыны незаконна забілі дарослага лася. Давесці на мер да канца ім не дазволілі егеры мясцовага лязгасу, якія затрымалі парушальнікаў лявали мужчыны каля вёскі устці чэрыкаўскага раёна забітую жывёлу пачастках пераносілі у аўтамабілі для гэтага нават прыстасавалі дзіцячыя санкі у гэты час мясцовыя егеры убачыўшы сляды крыві на снезе выйшлі на злоўмыснікаў парушальнікі імкнулись з бегчы аднак іх даставилілі у міліцыю падчас вопуску знойдзены таксама трыні зарэгістраваныя паляўнічыя ружжа правохонікі канфіскавалі агнястррэльную зброю решаецца вопрос о задержжанні граждан у Им будет применена уголовная ответственность за незаконную охоту и за незаконное хранение магнестрьального оружия. Уже уже можно сказать, что ущерб составил более десят тысяч беларусских рубл рублей. Спе специалистсты лесной гаспадарки нагадваюць паляванне на лося зараз не дозваляется. Забарона дзейнічае с 31 снежня по 20 жніўня.